Я не перашкаджаў сваім дзецям быць, чым яны хочуць, хоць па сутнасці ніколі не быў задаволены тым, хто яны ёсць. Вы чулі? Ганна Рафаілаўна выходзіць замуж за Яна. Шлюб прызначаны на заўтра. Карціна беларускага адраджэння была даволі бязрадаснай. Чаму вы мяне пазбягаеце? Бацьку Максіма Богдановича здавалася, што сваіх дзяцей ён ведае лепш за ўсіх. Разважае на тэму адносінаў сына да дзяўчат, Адам Ягорович гэтак характарызаваў яго. Ён занадта быў сур'ёзны і чысты для фрывольных сувязей і надта чэсны, каб уводзіць каго-небудзь у зман наконт сур'ёзнасці сваіх намераў. Па-свойму ён зразумеў і эпіграф да вершаванага апавядання «Вераніка», за якім Максім вырашыў схаваць свае асабістыя пачуцці. Яна выдумка маёй галавы. На думку бацькі, ягоны сын нібыта ўвогуле стараніўся інтымных пачуццяў, а паставіў эпіграф для таго, каб тут не западозрылі жывой сардэчнай прывязанасці. Цяпер мы ведаем, што гэта было не так. Сустрэчы з дзяўчынамі, сваімі музамі прынясуць Максіму нямала душэўных перажыванняў, і адносіны з Ганнай Какуевай будзе адно з першых. Пасля захворвання на сухоты ў 1909 годзе бацька накіроўвае сына на лячэнне ў Крым. У Ялце Максім пасябраваў з асобаю, якая засталася дастаткова таямнічаю ў біяграфіі паэта. З гэтай дзяўчынай Максім пэўны час нават ліставаўся. На адвароце сваёй гімназічнай фотакарткі паэт напісаў трыялет, які меўся выслаць невядомае М.А. Аднак, з нейкай прычыны, верш быў недаслан. Я больны, бескрыдлаты паэт. Помню, раз позабыў сваё гора. Гэта цуда зрабіў ваш прывет. Я больны, бескрыдлаты паэт. Мо жыцця майго верш ужо спет, дык няхай вам хоць песня гавора. Я больны, бескрыдлаты паэт. На гадзіну забыў сваё гора. Вот гэты трыялет, вось ён таксама навеяны знаёмствам з Кіціцынай, таму што, відаць, пасля таго, як яны рассталіся, як Максім вярнуўся з лячэння, яна прыслала яму, напэўна, можа быць, ліст або паштоўку, і ён быў расчулены гэтай згадкаю і адгукнуўся гэтым вершам, запісаў яго на фотакартцы, магчыма, паслаў ёй. Існуюць два варыянты гэтага верша. Гэта было першае крымскае знаёмства. Другім разам Максім Богданович наведае Крым у 1915 годзе. Ён паселіцца ў старым Крыме, правінцыйным гарадку з унікальным кліматам. Тут у яго адбудзецца новае знаёмства, якое прынясе новыя душэўныя перажыванні. Забудется многое, Клава, но буду я помнить всегда, как в сердце шипела отрава любви
и тоски, и стыда. Тебя в темно-синем платочке и песню, что пела мне ты. Прошли золотые денечки, остались только мечты. Вось такое восьмирадковый рускамоўны верш быў прысвечаны клаве ў 1915 годзе. Вядома, ёсць крымскі дзённік Максіма Богдановича, дзе таксама апісаны вось адносіны з гэтаю таямнічаю клавай. Трэба сказаць, што гэты дзённік вельмі цяжка чытэльны, ён і даследчыкі ведаюць, яго чыталі, яго яшчэ з часоў Ніны Барысаўны Ватацы, ён захаваўся, але толькі дзесьці каля 1/4 гэтага дзённіка можна расчытаць, і зразумець, што адносіны Максіма і клавы былі такі вельмі блізкія, былі дастаткова інтымныя. І гэта, конечно, узрушала яго вельмі, і гэта повад для таго, каб мы вельмі уважліва прыгледзеліся да таго, хто ж такая была абранніца Максіма Клава. И сюда летом 2015 года Максим Богданович направляется именно подлечить свое здоровье. И во время своего пребывания в Старом Крыму, естественно, Старый Крым буквально так исходил буквально вдоль и поперек. И старался как можно больше вдохнуть нашего лечебного воздуха, и что поспособствовало несколько улучшению его состояния здоровья. Магчыма, бацька паэта здагадваўся, што асноўнай прычынай добрага настрою Максіма па вяртанні з Крыма была ягоная сустрэча з клавай. Аднак і да гэтага сынава захаплення Адам Ягорович паставіўся як да нечага выпадковага, несур'ёзнага. Тыя, каму давялося азнаёміцца з дзённікам паэта, адзначаюць, што больш пачалі разумець характар юнака, якому ўжо ішоў 24 год. У адным радку ўжываліся яго асаблівая дабрыня, мяккасць і разам з тым парывістасць і настойлівасць. З клавай пазнаёміўся паэт на другі дзень свайго прыезду ў Стары Крым. Тады ж вечарам разгаварыўся з клавай. Знаёмых у мяне не было, і я кожны вечар з ёй сядзеў, гутарыў. Прыкладна ў 80-х гадах мінулага стагоддзя мясцовыя краязнаўцы зладзілі спробу адшукаць будынак, у якім Максім Богданович спыніўся падчас свайго лячэння. Асаблівасці кліматычнай зоны Старога Крыма былі вядомыя яшчэ з аддаленых часоў. Было заўважана, што праз мястэчка праходзіць гаючае паветра, стэповае, горнае, лясное, што нязмушана ядналася з марскім. У звязку з гэтым у пачатку 20-го стагоддзя Стары Крым пачаў набываць папулярнасць. Ён месціцца між аргамышаў, дзвюх зялёных, зарослых лесам гор і лічыўся як не раем для хворых на сухоту. Захаваліся сведчанні таго, што гасцей, якія пакутвалі на гэтую хваробу, сялілі наводдаль у прыватных пансіянатах і дачах асобна ад астатніх курортнікаў. Верагодна, у адзін з такіх дамоў і пасялілі Максіма Богдановича, які ўсё лета праваляўся ў гамаку пад чарэшнямі. Мястэчка было ціхае, спакойнае, жыццё ён плыло соннае, наіўнае, нібы запаволенае, ва ўсім адчувалася марудлівая паўднёвая лянота.
Ну и, конечно, Максим Богданович, когда увидел Старый Крым, то и как раз-таки он предстал перед ним вот таким городком, в котором жители, ну, фактически никуда не спешат. Несколько такой провинциализм писал. Ну, кафе городские. Вот идет Максим Богданович по городу, и прямо на тротуарах расположились столики, стулья. И за этими столами, ну, вот такое небольшое кафе, и сидят наши провинциальные жители. Энтузіасты здолелі лакалізаваць гэты будынак, у якім жыў паэт. На іхную думку, дом знаходзіцца на скрыжаванні вуліцаў Леніна і Пушкіна. Усё падобна на тое, як гэтае месца апісваў Максім Богданович. Будынак з флігелем, кухня, сад, дзе растуць слівы, чарэшні, грэцкі арэх. Але самае галоўнае было тое, што Клава жыла дзесьці побач. Армянка по нацыянальнасці Клаўдія Салтыкова, якая сапраўды пражывала ў гэтым пансіянаце. Нават імя ўладаркі яго вядома, Дар'я Тимофеевна. Вось там пражывала Клава са сваёй малодшай сястрой Оляй, і Максім таксама там жа у гэтым доме, толькі дом гэты быў вялізны і з рознымі ўваходамі, і таму вось так склаліся там гэтыя цёплыя такія блізкія адносіны, вось, ну, якія, на маю думку, ніколькі не абніжаюць той высокай красы, якою пазначана ўся творчасць Максіма Богдановича, у тым ліку і верш прысвечаны Клаве. Клава падобна на дзяўчыну з карціны «Венецыя» Врубеля. Гэтую падказку дае нам сам паэт. Аднак драматызм тых адносінаў дыктаваўся ўжо тым, што Клава не была свабоднай жанчынай. Яна была замужняй. Можа быць, павінна штосьці быць, што трэба аберагаць ад лішніх вачэй. Я не думаю, што Максім пісаў гэты дзённік з тым, каб, ну, падазраючы, што гэта будзе калі-небудзь прадметам такой увагі, ну, старонніх людзей, скажем так, нават тых, хто захапляецца яго творчасцю. Хаця цытаты з гэтага дзённіка, тыя, якія можна расчытаць, яны друкаваліся. Прызнанне паэта ў вершы, што яму давялося адчуць і перажыць атруту кахання і сумы, нават сорам, гаворыць пра тое, што ў гэтых адносінах былі дні светлых, радасных узлётаў і дні пакутлівага разладу. Што ж гэта было? Каханне або захапленне? Ды ўрэшце не гэта галоўнае, галоўнае тое, што яно было. Яно яго сапраўды вельмі моцна ўзрушыла, і, можа быць, нават і яны думалі штосьці аб магчымасці сумеснага жыцця, але вядома, што Клава была замужам, і, канешне, гэтыя адносіны іх прыходзілася хаваць нават ад сястры Ольгі, якая здагадвалася вось аб тым, што там вельмі такая, ну, разгарэлася каханне, якое, можа быць, ім, ну, і цяжка было хаваць ад старонніх вачэй. Ён разумеў, што, можа быць, гэта што-то недазволенае, што ён пераступае нейкую рысу, але таксама, можа быць, спакуса ёсць і за рысу зазірнуць калі-нікалі.
Яшчэ нядаўна ў жыцці і паэзіі былі хлапчук і дзяўчынка. Максім мог прызнавацца ў каханні і рамантычна марыць, каб, да прыкладу, толькі дакрануцца рукою да яе рукі. Быў юнак і Мадонна, далёкая і недасяжная. Аднак у старым Крыме былі ўжо мужчына і жанчына. Магчыма, яны разам ездзяць на экскурсію Кактыбель і наведаюць кавярню Бубны. Яны выпраўляюцца ў Кізельштадскі манастыр і пераадольваюць лясныя і горныя сцежкі. Як і кожны мужчына, ён марыў пра сям'ю, дзяцей. Аднак Максім ведаў, што гэта ніколі не адбудзецца. Яму заставалася меней за 2 гады. Увосень 1916 году Богданович пераязджае ў Менск і пачынае працаваць сакратаром у харчовым камітэце Менскай губернскай управы. Жыве на кватэры змітрака Бядулі, харчуецца ў сталоўцы, што размяшчалася ў адным з пакояў беларускай хаткі. Тут сама жыла і Людвіка Сівіцкая, прыгожая маладая дзяўчына, якая працавала ў гэтым жа камітэце дапамогі ахвярам сусветнай вайны. Пра Максіма Богдановича яна пакінула свае светлыя ўспаміны. Успаміны былі яркімі і светлымі ў яе душы, вельмі падрабязна яна ўсё гэта апісала. І яна не магла, конечно, пісаць ужо там, ашчаджаючы і сябе і Максіма, пра тое, што сапраўды паміж гэтымі маладымі людзьмі магло ўзнікнуць каханне. Вось тое можа быць апошняе каханне, высокая цёплая хваля яго, якая агарнула Максіма пасля ўсіх расчараванняў, пасля немагчымых сустрэч, немагчымасці быць разам з Аняй Какуевай, немагчымасцю быць разам з Клавай. Вось, і гэта тое было апошняе, што сагравала яго душу. Даследчыца Ірына Богданович мяркуе, што познія вершы паэта, якія умоўна датуюцца 15-16 гадамі, прыкладам «Маладыя гады», «Ужо мне пара дадому збірацца» і іншыя, маглі быць навеяныя не ўспамінамі пра светлыя дні кахання да Клавы, а ўзніклі дзякуючы знаёмству ў Менску з Людвікай. Разгадка мне бачыцца ў адной невялічкай карталюшцы або картачцы, напісанай рукою Максіма Богдановича. Некалькі слоў. Змест іх такі. Сёння пачуў, як ваша мама сказала, бедная моя девочка. Я доўга думаў над гэтымі словамі. Але жывем мы, як чужыя людзі, і ні да чаго дадумацца не можна. І так дзіўным чынам сталася, што я ўспомніла, што я гэтыя радкі ўжо дзесьці чытала і чула. І сапраўды, ва ўспамінах Зоські Верас згадваецца гульня ў пошту у беларускай хатцы, і вось прыкладна пераказваецца змест гэтай карталюшкі. Вельмі кранальна Людвіка апісвае, як яны хадзілі разам на працу праз чырвоны касцёл, як Максім стаяў каля святыні і доўга ад яе не мог адысці. Для яго гэта было вельмі важна. Невыпадкова ў ягонай творчасці вобраз дзевы-маці такі высока паэтызаваны. Гэта абраз жанчыны, якая чакае дзіця, якая будзе калісьці маці.
Людвіку быў закаханы малады вайсковец Фабіян Шантыр. Ён служыў бабруйску і ліставаўся з дзяўчынай. Аднак, пачынаючы з восені 16-го года, Людвіка амаль не адказвае яму. Магчыма, яе сэрца заняў Максім Богданович, які толькі пераехаў свой родны Менск. Праўда, сяброўства было непрацяглым. Узімку 1917 году Максіму стала горш. Яму тэрмінова было зноўку ехаць у Крым на лячэнне. Яны развіталіся ў беларускай хатцы. Вось Максім так хацеў, каб на вакзал яго не праважалі. Вось ён абяцаў маці Людвікі, што будзе пісаць да Людвікі. Яна чакала ад яго ліста з Крыму, але так і не дачакалася гэтага ліста. Можа быць, ён ужо хворы і не здолеў напісаць ёй, а можа быць, як яна згадвала, можа быць, чужыя людзі не парупіліся адаслаць гэты ліст. І толькі калі яна даведалася пра тое, што Максіма ўжо няма, у маі месяцы 1917 года яна адгукнулася на заклік Шантыра, на яго пісьма і падала яму надзею і згадзілася выйсці за яго замуж. Яго адпявалі ў мясцовым праваслаўным храме. У Ялце ўсё даўно расквітнела, і ў паветры стаялі салодкія пахі магноліі, міндаля, акацыі.